Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Кірылу Тураўскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага гістарычнага госця. Наш гістарычны госць – гэта чалавек, які быў тураўскім епіскапам горада Турава. Наш гістарычны госць – гэта чалавек, які пакінуў пропаведзі, запісаныя пасля сябе, і пакінуў Евангелие, тураўскае Евангелие, да якога ён меў дачыненне. Самая старажытная рукапісная кніга Беларусі. Увогуле можам сказаць, што самая старажытная беларуская кніга. Вось менавіта пра гэтага чалавека мы сёння пагаворым. Раскажыце, калі ласка, пра яго царкоўную, грамадскую і літаратурную дзейнасць. Вельмі цікава, што ён нарадзіўся ў заможнай сям'і. Відавочна, ягоныя бацькі былі людзьмі, якія належалі да арыстакратыі, да гарадской знаці. Ён быў чалавекам, які з самага свайго маленства, з юнацтва, падлеткавага ўзросту, ён вырашыў пайсці па шляху хрысціянства, служэння Хрысту. Усё сваё жыццё прысвяціць служэння Хрысту. Відавочна, што ён стаў монахам-стоўпнікам, тым чалавекам, які жыў адасоблена, і разам з тым гэта адасобленасць яго не перапыняла сувязь з грамадствам. Вось гэта цікавы момант. Таму што звычайна людзі, якія ішлі ў манастыры, яны проста замыкаліся і рабілі чыстае малітоўнае такое жыццё, але ён быў чалавекам вельмі адкрытым на розныя грамадскія патрэбы. І менавіта таму, дзякуючы падтрымцы князя Юрія Яраслававіча, ён стаў адным з кіраўніком царквы ў Тураве. Ён быў чалавекам, які таксама рабіў вельмі шмат для таго, каб хрысціянства распаўсюдзілася. Ягоныя пропаведзі запісаныя, яны дайшлі да нас, словы Кірылы Тураўскага. І гэта паказвае, гэта сведчыць пра тое, што гэта было не адна копія. Можа быць, гэта дзесяткі копіяў былі, калі з 12 стагоддзя, ён жыў у 12 стагоддзі, яны дайшлі да сучаснага чытача. Плюс ён быў чалавекам, які быў вельмі выразным такім прыхільнікам царквы, якая ёсць аўтаномнай ад дзяржавы, і разам з тым царквы, якая блізкая да грамадства, біблійнай царквы. І ён удзельнічаў у палеміках розных над роляй царквы у грамадстве, вось у тураўскім княстве. Ён быў прыхільнікам незалежнасці тураўскага княства. Дарэчы, пры ягоным жыцці гэта і адбылося. У 1158 годзе менавіта вось пры князе Юрыі Яраслававічы тураўскае княства набыло незалежнасць, самастойнасць ад Кіева. І гэтым сэнсе ён быў такім адным сімвалам вось гэтага. Ён, канешне, быў чалавекам, які пакінуў пасля сябе вельмі добрую памяць і вельмі багатую пісьмовую спадчыну. Андрусь, наколькі актуальным у словах і справах быў Кірыла Тураўскі? Для таго часу яго параўноўвалі з айцамі царквы. То бок ён пісаў вось гэтыя словы на самыя розныя прынагодныя сітуацыі. Ён адказваў на тыя пытанні, якія былі актуальныя на той момант для грамадства. Таму што пытанне хрысціянства гэта было пытанне толькі вузкай праслойкі гарадскога насельніцтва. Вялікая частка яшчэ грамадства яна не была хрысціянскай. І таму ён даносіў сапраўды вось гэтыя свае пропаведзі праз пісьмо, і відавочна ён прапаведаваў таксама на вялікія царкоўныя святы. Ён валодаў мастацтвам рыторыкі, мастацтвам данясення сваіх ідэяў. Ён выкарыстоўваў таксама тыя рэаліі рэчаіснасці, якія былі блізкія тагачасным людзям, нашым продкам. І, канешне, безумоўна, мы сёння можам сказаць, што для яго было вельмі прынцыповым момантам гэта тое, каб новы запавет, ён фактычна яго пераказваў тымі словамі, тымі вобразамі, якія былі сапраўды зразумелыя вось тым людзям. Таму актуальнасць, безумоўна, вось ягоных словаў, ягоных прыповесцяў, ягоных казанняў, яна была відавочна вельмі вялікая. Калі іх перапісвалі і тады, і пазней. І нават у летапісах узгадваюць пра дзейнасць і жыццё Кірылы Тураўскага. Можа, таму яго і называюць златавустам?
Так, вось менавіта яго параўноўвалі з Янам Златавусным, айцом царквы і вялікім рытарам, вялікім красамоўцам. Ён займаўся эфірам. Эфірам у тагачасных умовах гэта тое, у чым жыло, прынамсі, адукаванае грамадства. Чаму імя і творчасць Кірыла Тураўскага сталі папулярнымі сярод беларускіх імігрантаў пасля Першай сусветнай вайны? У Беларусі ў той час быў атэістычны рэжым, савецкі рэжым, і відавочна, што людзі маглі служыць Богу адкрыта толькі за межамі Беларусі. І менавіта там імя Кірыла Тураўскага было вельмі папулярнае. Вы сапраўды маеце рацыю, таму што некалькі цэркваў было праваслаўных і праваслаўнае асяроддзе, но была не толькі праваслаўная, таксама і каталікі шанавалі Кірыла Тураўскага менавіта як першага такога беларускага прапаведніка. Я думаю, што самы важны момант, што людзі адчувалі нейкую пераемнасць вось гэтым. Ён нарадзіўся ў складаны час, калі тураўскае княства было залежным, калі не было самастойнасці. І разам з тым ён праз сваю малітву, праз служэнне, праз прапаведніцкую дзейнасць паказваў волю Божую для народу. І ў гэтым сэнсе, канешне, ён з'яўляецца прыкладам. Ну і плюс, канешне, вельмі шмат захавалася ягоных пісьмовых помнікаў, таму пра яго можна было казаць больш ці менш упэўнена. І таксама ён спрычыніўся да фарміравання беларускай літаратурнай мовы. Цікава, што ў ягоных казаннях ужо ёсць асаблівасці менавіта старабеларускай мовы. Канешне, пісаў ён на царкоўна-славянскай, але старабеларуская мова ўжо, гэта такі, скажам, папярэднік Францыска Скарыны. Андрусь, прыклады жыцця і вучэння годныя для пераймання. Ён быў чалавекам рашэння. Відавочна, што ў нейкі перыяд можа быць, яму было 14-15 гадоў, ён прыняў для сябе рашэння і быў верным яму ўсё сваё жыццё. Вось гэта рашэнне, якое вызначыла ягоны шлях царкоўны, што ён быў чалавекам царквы, ён быў чалавекам грамадства, ён быў чалавекам, які застаўся верным гэтаму рашэнню да канца свайго жыцця. Пры розных сітуацыях, пры розных акалічнасцях. Ён то атрымліваў епіскапскую кафедру, то з гэтай кафедры яго, так скажам, прыбіралі, здымалі з гэтай кафедры, пазбаўлялі яго. Незалежна ад гэтага ён трымаўся ўсё сваё жыццё рашэння быць чалавекам царквы і чалавекам грамадства. Вось для мяне это найважнейшае. Нядаўна мы з сям'ёй былі недалёка ад горада Турава. Я глядзеў на паказальнікі і прыгадваў размову пра чалавека, які выбраў шлях веры і карысці. Хрысціянін вырашыў быць у гушчы падзей, стаць голасам царквы для грамадства. Калі я слухаў Андруся, то уяўляў сабе ў асобе епіскапа Кірыла папулярнага блогера тагачасных СМІ. Я думаў, што нам таксама патрэбныя людзі, прапітаныя біблійнай мудрасцю, з Евангеліем для кожнага. Але чаму сёння пропаведь не вельмі папулярная? Здаецца, прычына не ў ісціне, якой не адно тысячагоддзя, а ў вуснах. Можа, прапаведнікі дзесьці на дарозе ад царквы Хрыстовай да сэрца чалавечага згубілі прыгажосць біблійнага сэнсу і актуальнасць вобразаў. Іх трэба абавязкова вяртаць пры дапамозе людзей рашэння, людзей царквы і людзей грамадства.